По палетках слуцкай стараны каханай уздымаўся ў гору жудасны віхор. Наляцела хмарай здрадна захаванай азіята войска на наш прастор. Наляцела хмарай здрадна захаванай азіята войска на наш прастор. Ты ужо нязгодны беларусную спіну досыць, пацярпеў ён шмат гадоў палон. Паўстае ён смела за сваю краіну, за паліты потам дарагі загон. Паўстае ён смела за сваю краіну, за паліты потам дарагі загон. У вачах бліскучых вызвалення смага хай, грымяць гарматы, надышлі вякі. Калі за свабоду, за гнявой адвагай бітву рвуцца смела слуцкія палкі. Калі за свабоду, за гнявой адвагай бітву рвуцца смела слуцкія палкі. Мітинг, присвячений 74-м угодкам Слуцкого збройного чину, обещается открытым. Тут установлен крыж. Крыж у христианстве заўсёды символизовал светлое и вечное. Так заўсёды наши далекие предки ушановывали память тых людей, якія отдавали жыццё за батьківщину, за будучыню. Гэты крыж, які установили сёння тут, зараз будзе асвечаны і зробіць гэта настоятель церквы з города Івенца, отец Виктор. Калі ласка, прошу. Святый Боже, святый мостный, святый невмиручий, помилуй нас. Святый Боже, святый мостный, святый неумиручий, помилуй нас. Святому Духу, и теперь и сейчас, и на веки веков. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. Отче наш небесный, святися имя Твое, приди во царство Твое, Ты, Бог Господь, явися нам, для прославленных, кто приходит во имя Господа. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Дай спору праці
подтвердить словы Збавителя. Сапраўды нема большей любові, нема большего гонору, як покласти свое жыццё, свае головы за вольность и незалежность своей родимы. Праз 74 гады сёння мы усталявалі памятны крыж аб тых падзеях, якія калісьці віравалі на вашай, браты і сёстры, зямлі. І сімвалічна тое, што ён уладкаваны, я лічу, на святой зямлі, бо тут побач стаяла царква, тут тэрыторыя царкоўная, земля намоленая. І у сваіх словах пастырскіх я бы хацеў звярнуцца да вас, мясцовыя жыхары, каб тут заўсёды стаялі кветкі, каб гэты крыж быў для вас сапраўды святыняй. Сюды вы прыносілі свае надзеі, свае спадзяванні на лепшае жыццё, і сюды прыходзілі пакланіцца памяці сваіх блізкіх. І захавае вас усіх Господь. Ты уже ушикаешь. Крыж одноликовым святы з'являється як для православних, так для католиків, так і для уніятів, для усіх тих конфесій, які споконвічно існували на білоруській землі. Я думаю, что тое, что отбывалось 74 года назад, повинны ведать ваши дети и шановать память про тых своих продков, які змагалися за свободу и незалежность нашей земли. Тут жили такие самые люди, як и вы, сяляне, простые люди, магчыма, менш адукаваныя. Яны толькі зразумелі одно, что лепш будзе, калі яны будуць самі гаспадарамі ў сваім доме. Яны не хотели, каб кіравала Москва, яны гэтак жа не хотели, каб кіравала Варшава. Яны хотели, каб тут, на сваёй земле, яны былі гаспадарамі. Цяпер той самы час, што Беларусь стаіць на раздарожжы. Зноў жа глядзіць Москва, як бы тут мець свой уплыў, свае інтарэсы, так сказать, мець сваю тэрыторыю. Ёсць падобныя позіркі з боку пэўных палітыкаў Варшавы. Зноў мы на раздарожжы мы павінны зрабіць выбар. І калі мы хочам, калі мы спадзяемся, што хтосьці нас будзе утрымліваць, хтосьці нам будзе даваць дармовыя нафтарэсурсы, газ, гэтага не будзе. Мы павінны зразумець, што тое, што мы самі заробім, тое будзе наше.